б'ється серце усіх. Живе хто в нашій країні свободній, гетких же, як я, щирих молодих. Я маю шматы, каб гэта убачыць. Ляцім са мной над старонкай маёй, і зразумееш ты, што гэта значыць. Шанаваць зямлю, ганарыцца ёй. Моя Беларусь, я люблю цябе. Моя Беларусь, шчасце ты ў журбе. Разам усё здолеем, аб'яднала нас, і краіна вольная, надышоў